А я хочу пачынаць з пароды Анатолия Зыкова на нашага гостя. Вот ён што напісаў. Ты не пишешь мне ничего, и прошу я от души, напиши, брат, хоть немного, ты про ўсё ж ужо не пиши. Далей працяг такі. Не пиши, что у нас дзяўчаты по суседстве подросли. Напиши лепш, як там грады мо травою заросли. Філасофскага такого не пиши нічога мне, напиши лепш, як корова ацялілася ці не. Не пиши мне про культуру, про концерты круглый год, лепш пишите лазять куры у суседаў агарод. Не цягні, пішы адразу, як жыве наш родны род. А калі не маеш часу, вышлі поштай перавод. Ну, а радкі, якія мне падказала гэта пародыя, гэта, Васіль, вашы такія радкі, што маўчыш, брат, ты мне напішы, як раней, ці ўсе вы там здаровы, ці дровы ёсць, ды сена для каровы. По-моему, гэта з першага зборніка «Паклон», калі я не памыляюся. Гэта твоя адна з першых пароды. Адна з маіх першых пароды. Ну, і ўвогуле, трэба сказаць, што пародыя гэта не для таго, каб, так сказаць, пасмяяцца. А мяне, я ўжо говорил, мабыць, про гэта, что такой вот зайздрасці, такія вот простыя чалавечыя словы, і мне захацелася, як бы на гэтую тэму напісаў я. І менавіта вот так вот і нарадзілася пародыя.